Ніколі не думаў, што напрыканцы жыцця родная дзяржава зробіць мяне злачынцам, ды яшчэ разам з дзецьмі. Але ці такая яна ўжо мне родная? Кажуць, што ў п'янага ўсе навокал п'яныя, у дурня ўсе навокал дурні, а ў злачынцаў усе астатнія злачынцы. Яшчэ нават іхны так званы суд не судзіў, а ўжо прылічылі да злачынцаў. Цікава мне стала, што то за артыкулы мне шыюць. Зрабіў я такі запыт, і сярод варыянтаў Google выдаў мне сайт дзіцячага садка Віцебску. Я здзівіўся, як могуць быць звязаны дзіцячы садок і крымінальны кодекс. Аказалася яшчэ як могуць. Усміхаецца на цябе з экрана мілая Сонейка, а пад ім артыкулы крымінальнага кодексу, якія пагражаюць зусім нясмешнымі тэрмінамі. Я паглядзеў сайты іншых садкоў, дзе-нідзе таксама такая інфармацыя траплялася, але Віцебскі садок нумар 82 ніхто не змог пераплюнуць у афармленні. Звычайна беларускія версіі на дзяржаўных сайтах ствараюцца адчэпна і працуюць яны слаба. А тут усё выдатна. Хочаш па-расейску, хочаш па-беларуску. Мала таго, усё працуе і па-ангельску. Я спачатку не мог уцяміць, для чаго па-ангельску. На халеры якому жыхару Злучаных Штатаў ці Новай Зеландыі ведаць законы лукашэнкаўскай Беларусі. А потым дайшло. Лукашенко ж недарэмна глобус у сваім кабінеце трымае. Марыць пра ўладу над усім светам. Так па вечарах круціць той глобус і ўяўляе сябе сусветным валадаром. Таму жыхары планеты і павінны ведаць ягоныя законы. Дык вось чаму ён на сваім гербе контуры краіны над зямным шарам змясціў. Ягонная ўлада і законы над усёй зямлёй павінны панаваць. Аж мне цікава стала, хто такі мудры кіруе Віцебскім садком. Аказалася, это зусім маладая дзяўчына, Алеся Ўдавіна. Яе пасада пазначана як загадчык, а ў расейскамоўным варыянце заведуючы. Чамусьці адразу вядомы твор Булгакова ўзгадаўся, які напісаны 100 гадоў таму. Но я, как заведующий культотделом нашего дома... Заведующая. Я не ўтрымаўся, каб не патэлефанаваць загадчыцы садка, якая вырашыла заняцца выхаваннем не толькі дзетак, але і іх бацькоў. Ды што там бацькоў? Жыхароў усёй планеты. И мне пошанцевало. Олеся Владимировна мне отказала. Скажите, пожалуйста, газета какая? Что, журналист какой? Белсат. Такой, не это. Очень плохо вас слышно. Я ўсё ж вырашыў пацікавіцца ў загадчыцы садка. Чаму яна выбрала менавіта гэтыя артыкулы крымінальнага кодексу? Те статьи, которые вы поместили там, где родителям на сайте. А почему именно эти статьи? Простите, если вы хотите со мной поговорить про это, про мой сайт, про функционирование моего учреждения, проведение этого сайта, вы приезжайте сюда ко мне со своими документами, что вы журналист, к какой газете вы относитесь, и мы с вами побеседуем. Хорошо? І чароўная Алеся паклала слухаўку. Мне ж засталося крычаць у думках, як таму Ярмоленку ў далёкім 1981. Останься со мною, Олеся. Я б з вялікім задавальненнем прыняў бы запрашэнне Алесі Владимировны і прыехаў бы да яе ў садок. І пасведчанне б сваё паказаў. Яно сапраўднае. Але сустрэцца з Алесей мне не дасць Алесь. Дакладней не Алесь, а Руслан са сваімі падначаленымі. Не той з пушкінскай паэмы Руслан і Людміла, а Руслан Баязітаў, які кіруе віцебскімі гестапаўцамі. Я тут не абзываюся. Так супрацоўнікі губазіку любяць самі сябе называць. Вось чытаю іх пагрозы грамадзянам краіны і чамусьці адразу згадваюцца лістоўкі часоў нямецкай акупацыі. Дык то ж былі чужынцы, а тут нібы свае ж. Руслан Баязітаў нават родам з суседняй Крулеўшчыны. Хаця ніякія яны не свае. Нядаўна падначаленая Баязітава апячаталі маю кватэру, нават не зойдзеш. Ды і даехаць не дадуць ні да кватэры, ні да Алесі. Проста на мяжы схопяць. Толькі і застаецца, што слухаць маладога Анатолія Ярмоленку. Олеся, Олеся, Олеся. Таму мне застаецца графу Монте-Крыста. Чакаць і спадзявацца. Спадзявацца, што мы яшчэ сустрэнемся. І з Алесею Ўдавіной, і з Русланам Баязітавым. І пра ўсё ў свой час пагаворым. Зміцер Лупач, Белсат.